І сталася, калі Ісус у суботу ўвайшоў у дом аднаго з начальнікаў фарысейскіх паесці хлеба, яны сачылі за ім. І вось нейкі хворы на вадзянку чалавек з'явіўся перад ім. І адказваючы яму, запытаў Ісус заканазнаўцаў і фарысеяў, кажучы, ці належыць аздараўляць у суботу, ці не. Але яны маўчалі. Тады ён, дакрануўшыся, аздаравіў яго і адпусціў. І сказаў ім, калі ў каго-небудзь з вас асёл або вол уваліцца ў студню, ці не зараз выцягне яго ў дзень суботы? І не маглі яны на гэта адказаць яму. І расказваў ён запрошаным прыпавесць, прыглядаючыся, як яны выбіралі першыя месцы і кажучы ім, калі будзеш запрошаны кім-небудзь на вяселле, не ўзлягай на першым месцы, каб часам не быў запрошаны больш шанаваны за цябе, бо тады той, хто цябе і яго запрасіў, прыйшоўшы, скажа табе, саступі яму месца, і тады ты з сорамам зоймеш апошняе месца. Дык калі ты будзеш пакліканы, ідзі і сядь на апошнім месцы, каб калі надыдзе той, хто цябе запрасіў, сказаў табе, прыяцель, сядь вышэй, тады будзе табе пашана ў банкетуючых. Бо кожны, хто сябе ўзвышае, будзе паніжаны, а хто сябе паніжае, будзе ўзвышаны. Потым гаварыў і таму, хто яго запрасіў, калі спраўляеш абед або вячэру, не запрашай сяброў тваіх, ані братоў тваіх, ані сваякоў, ані багатых суседзяў, каб яны часам цябе не запрасілі ў адказ і каб не было табе адплаты. Але калі спраўляеш банкет, пакліч убогіх, калек, кульгавых, сляпых, і шчасны будзеш, бо тыя, што запрошаны, не маюць чым адплаціць табе. Адплачана табе будзе пры ўваскрашэнні справядлівых. І калі пачуў гэта, адзін з гасцей сказаў яму, «Шчасны той, хто будзе есці хлеб у валадарстве Божым». Ён жа сказаў яму, «Адзін чалавек справіў вялікую вячэру і паклікаў многа гасцей. І паслаў свайго слугу ў пару вячэры сказаць запрошаным, «Прыходзьце, бо ўжо прыгатавана». І пачалі ўсе адразу прасіць прабачэння. Першы сказаў яму, «Купіў я поле і маю патрэбу пайсці і агледзець яго. Прашу цябе, прабач мне». А другі сказаў, «Купіў я 5 пар валоў і іду іх праверыць. Прашу цябе, прабач мне». А трэці сказаў, «Я ажаніўся і дзеля таго не магу прыйсці». І, вярнуўшыся, слуга расказаў гэта гаспадару свайму. Тады ўгнеўлены гаспадар дома сказаў слузе свайму, «Ідзі хутчэй на вуліцы і завулкі горада і прывядзі сюды убогіх, і калек, і кульгавых, і сляпых». І гаворыць слуга, «Гаспадару, усё зроблена, як загадаў ты, але яшчэ ёсць месца». І гаворыць гаспадар слузе, «Выйдзі на дарогі і да заплотцяў і прымушай увайсці, каб дом мой напоўніўся». Кажу вам, што ніводзін з тых людзей, што былі пакліканы, не пакаштуе маёй вячэры. І хадзілі за ім вялікія натоўпы, і, павярнуўшыся да іх, ён сказаў, «Калі хто прыходзіць да мяне і не мае ў нянавісці бацьку свайго і маці, і жонку, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, а прытым і душу сваю, не можа быць вучнем маім. І хто ідзе за мной і не нясе крыжа свайго, не можа быць вучнем маім». Бо хто з вас, жадаючы збудаваць вежу, не сядзе перш і не палічыць патрэбных выдаткаў, ці мае чым яе дакончыць. Каб калі закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, якія гэтае бачаць, не сталі смяяцца з яго, кажучы, «Гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць».
Або які цар, збіраючыся ісці на вайну супраць другога цара, не сядзе перш і не абдумае, ці мог бы ён з 10 000 пайсці супраць таго, які ідзе на яго з 20 000. Інакш, калі той яшчэ далёка, адправіўшы пасланніка, просіць яго, каб былі ў міры. Так вось кожны з вас, хто не зрачэцца ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Соль добрая, але калі яна страціць сілу, чым яе пасаліць? Непрыдатная яна ані ў зямлю, ані ў гной, але вон яе выкінуць. Хто мае вушы слухаць, няхай слухае.